Мы ведаем, што Лукашенко размаўляе з Пуціным. Мы не маем пэўнасці, што ён кажа, але ён размаўляе. Мы усталявалі з ім зносіны, каб забяспечыць адкрытыя каналы камунікацыі. Гэта трэба, каб нашыя пасланні даходзілі да прэзідэнта Пуціна. Вось чаму мы гэта зрабілі. Мы не ехалі туды першапачаткова, каб вызваляць палітвязняў. Вызваленне палізняволеных Келах назваў добрым пабочным эфектам і лічыць гэта вельмі важным працэсам. Пры гэтым пасланнік Трампа запэўніў журналістаў, што ў амерыканскай адміністрацыі добра разумеюць, з кім працуюць і ведаюць, што на месца аднаго вызваленага Лукашенка можа схапіць дваіх новых. Келах таксама адказаў на пытанне пра зняццё санкцыяў з Белавіі, падкрэсліўшы, што ўлады ў Беларусі не павінныя выкарыстоўваць самалёты, цытата, у гнюсных мэтах, напрыклад, дзеля дастаўкі мігрантаў да мяжы з еўразвязам.